Дарагія сябры, сёння мы ўваходзім у брэсцкую крэпасць. Месца, дзе ў першыя гадзіны вайны адбыўся адзін з самых велічных подзвігаў 20 стагоддзя. Сябры, ну гэта яшчэ адно месца, куды немагчыма не завітаць, калі вы ў Брэсце. Мы не проста гуляем па гістарычным комплексе. Мы ідзем сцежкамі памяці па слядах тых, хто стаяў тут насмерць у чэрвені 41-го года. Мы пачынаем наш шлях праз Холмскую браму. Вось яна, Холмская брама. У 4 гадзіны 15 хвілін 22 чэрвеня 1941 года менавіта тут, на гэтай браме, разарваўся першы варожы снарад. Вайна пачалася без аб'явы, без папярэджання, у самы спакойны час, на досвідку нядзелі. Крэпасць была пабудавана менавіта для таго, каб абараняць заходнія межы краіны. Магутныя муры, казематы, форты – усё было створана для абароны. Салдаты і афіцэры павінны былі сустрэць ворага і стрымаць яго, але ніхто з іх не чакаў нападу. У гэты момант у крэпасці знаходзілася каля 8000 чалавек. Большасць спалі, без поўнага баявога разліку, без падрыхтоўкі да бітвы. Менавіта таму тое, што адбылося далей, стала подзвігам. Не проста выкананнем абавязку, а сапраўдным подзвігам. Людзі, якія былі застаны знянацку, узялі ў рукі зброю і сталі насмерць. Мы ідзем далей праз тэрыторыю крэпасці, да брамы зоркі. Кожны метр гэтай зямлі сведка жорсткіх баёў. Тут не было тылу. Тут кожная будыніна, кожная сцяна, кожны мур станавіліся абарончым пунктам. Абаронцы біліся малымі групамі. Без сувязі, без камандзіраў, без вады і без ежы. Яны ведалі, за іх спінамі Брэст, за іх спінамі радзіма. І яны стаялі насмерць. Подзвіг крэпасці у тым, што яна павінна была абараняць, і яна абараняла, нягледзячы на тое, што вораг меў перавагу ў сілах у дзесяткі разоў. Нягледзячы на тое, што першы ўдар быў нанесены па спячых. Гэта было не проста супраціўленне, гэта было свядомае рашэнне памерці, але не адступіць. А сколько у них грузоподъемность? Они детей вытрымаюць? Сколько там? 46 тонн. 46 тонн детей вытрымаюць. Магчыма напрацаваць іх, і тады таксама вытрымаюць. Як заўжды ў беларускіх музеях з тэхнікай намешана мешаніна ваенных часоў, айчыннай вайны, і нешта, што было пасля. А гэта айчыннай вайны? Гэта айчыннай вайны. Гэта айчыннай? Як ты лічыш, гэта прям сапраўдны? Или Пасля вайны, магчыма, са складу. Добра захаваны. Тут ламацца няма чаму. Такой вялікі. Экіпаж 4 чалавекі. Гэтая машына выцягнула усю канцоўку вайны. Але гэта, верагодна, выпуска пасляваенная. А так, Т-34 гэта Так, які ваенны. год? Ваенны? Т-34-85 з 44-го года і пазней. Т-34-76 А дагэтуль? з 39-го на ўзброенне.
А навошта было рабіць Вся Т-34, цяжкасць вайны на калі гэтых было, танках. калі быў іншы танк? Не было іншага танка добрага. Гэта лепшы танк за ўсю вайну. Па Не. ўсім рэйтынгам. А до 44-го які танк быў? 76 маленькая пушка. 76-й? Тут А. большая. Внимание! Говорит Москва. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Давялося пабачыць спецыяльны экскаватар, які ачышчае мухавец і каналы. Ён плавае ці едзе? Ён едзе на пантонах па вадзе. Гусенічныя пантоны спецыяльныя. І ў яго там почва А проста, да? каўшом чысціць канал. Калі патрэбна, Бог паглыбляе. мой. Ну ён туды-сюды гойдаецца, як не ведаю хто. Сюды. Да вообще. Неустойлівая махіна. Жесть. Гэта... Трэба майстэрствам добрым абладаць, каб кіраваць такое. Ага, і разрадам па плаванні. Калі што? Можна не дапамагчы, маса вялікая, але там цягне за сабой. Жесть. Можа там Пашоў герметычная. капаць. А ён капае, это іл? І ён так нібыта з берагоў яго ў цэнтр выграбае? Да, чагосьці так. Ну, такая чыстка. Ну, такая сі. Чыстка. Зато рыбе будзе што есці. У 41-м, калі нямецкія танкі і цяжкая тэхніка штурмавалі брэсцкую крэпасць, спрабуючы адольваць водныя рубяжы, яны не чакалі адной падступнай перашкоды – звычайнай рачной раскі. Гэта годная расліна, нібы жывая сетка, наматалася на хадавую і спыніла тэмп наступу. Не сцяна і не гарматы, а сама прырода ўстала на парозе крэпасці, затрымаўшы ворага там, дзе ён думаў прайсці хутка і лёгка. А зараз яе прыбіраюць з рвоў кожную вясну. Прагульваючыся па гэтай легендарнай брэсцкай крэпасці, дзе кожны камень дыхае гісторыяй, мы адчулі не толькі патрэбу сэрцам дакрануцца да мінуўшчыны, але і простое чалавечае жаданне падхарчавацца. Мы завіталі ў мясцовы кафетэрый «Цытадэль», дзе атмасфера аказалася такой жа антуражнай і поўнай асаблівасці, быццам там час спыніўся, каб мы маглі перавесці дух. Цяпер мы набліжаемся да ўсходніх фартоў, аднаго з самых цяжкіх участкаў абароны. Тут, у гэтых казематах ды мурах, абаронцы трымаліся да апошняга. Тут змагаліся тыя, каго ўжо лічылі мёртвымі. А без патронаў, без вады, пад беспрапынным агнём.
Яны выходзілі ў контратакі, кідаліся на танкі з гранатамі, спявалі інтэрнацыянал падчас апошняга бою. Менавіта тут, у гэтых мурах, нарадзіўся выраз, які стаў легендай. «Я паміраю, але не здаюся». Гэтыя словы напісаны на сцяне аднаго з казематаў. Гэта дух усяго подзвігу Брэсцкай крэпасці. Крэпасць павінна была абараняць. Але яна зрабіла больш. Яна стала сімвалам непераможнасці духу. Вышыня 100 метраў. Штык, які ўзнімаецца ў неба. Сімвал таго, што подзвіг жывы. Сімвал таго, што гэтыя муры выстаялі. Тут каля вечнага агню мы чытаем імёны. Тут бачым тысячы прозвішчаў. Беларусаў, украінцаў, каўказцаў, сібіракоў, ды рускіх. Усе яны сталі адным. Усе яны сталі абаронцамі Брэсцкай крэпасці. Подзвіг крэпасці — гэта не толькі ваенная аперацыя. Гэта прыклад таго, што нават у самых безнадзейных умовах чалавек можа застацца чалавекам. Можа выбраць гонар замест здрады. Можа зрабіць больш, чым ад яго чакалі. Брэсцкая крэпасць. Яна павінна была абараняць. І яна абараняла, не гледзячы ні на што. Калі вам спадабаўся ролик, пішыце каментары, стаўце лайк і падпісвайцеся на наш канал. Сёння мы ідзем па яе сцежках, не проста як турысты. Мы ідзем як нашчадкі, як тыя, хто памятае. Пакуль мы памятаем подзвігі продкаў, мы застаемся непераможнымі.